Згодна народного календара, 2 лютого ў нашай вёсцы Пагародна, што на Ворошыне, святкуюцца грамніцы. Асноўным рытуалам на гэтае свята было асвячэнне ў храмах свечак. Гэты дзень кожны гаспадыня ў сваёй хаце выконвае дзеянні за мовамі пажаданнями. Абнясу свечачкай усе куточкі хаткі, каб не было бы звадкі. Грамніцы – адно з самых значных святаў, прысвечаных сустрэчы зімы і вясны. Пасля грамніц сяляне пачыналі рыхтавацца да вясновых работ, ладзілі сохі, бароны. Беларусы вераць у грамічную свечку, а вось як з дапамогай свечкі выганяе перапалохі ў дзяцей. Сыдзі, злы дух, астаў наш белы пух, астаў душу, астаў цела, каб хлопцу стало весело. Зыдзі, злы дух. Грамнічную свечку запалівалі, каб выгнаць нячыстую сілу з жыццёвай прасторы чалавека, адвесці хваробу ад жывёл. Грамічную свечку зрабілі жападобнае апальванне кожнага кутка, але толькі па гадзіннікавай стрэлцы. А навошта па гадзіннікавай стрэлцы? Так абыходзіць сонце зямлю. Гэта дарога Бога, спасителя нашага. Супраць ходзіць толькі нячыстая сіла. У іншых рэгіёнах Беларусі бытуюць свае адметныя грамнічныя абрады і ўсеяныя ад народнай мудрасці, ад бацькоўскіх традыцый.